Только полоцек наш дорожей нам за усе, у своей понадвинской красе. В Полоцку был обвещен конкурс на гимн. И я на вот уваходил в жюри, якое оценивало працы, якія были подадзены на гэты конкурс. И в конкурсе перемогла одна жанчына, якая у музычнай школе музыку выкладае, але яна не улічыла ўсе ўмовы конкурса. Яна напісала тэкст да гімна на рускай мове, а трэба было па-беларуску. І ён не задавальняў гэты тэкст і журы, і гарадскі ўлады. І от мяне папрасілі ось на гэту мелодію напісаць новы тэкст. І літаральна у мяне был просто адзін вечар і адна ноч. І от на раніцу я ім прынёс гэты тэкст. Аднойчы у выканкаме адбылося некая ўрачыстасць, сабраліся ўсе чыноўнікі і мусілі, все ўсталі прапець гімн горада. А да гэтага мэр загадаў усім вывучыць словы этого гімна на памяць, і нават надрукавалі на такіх адмысловых календарыках гэты гімн. І от мэр заўважыў, што адзін з чыноўнікаў не співае этот гімн, ён падышоў пазней да яго і спраўдзіў, ці вывучыў ён на памяць гэтае слова этого гімна. І высветлілася, што той чалавек не ведае гімна на памяць, і нібыта яго за гэта звольнілі з працы. Пяць мелодый Катрынка спявае, толькі ведай, круці рукавятку, люд да старца ў скрыню кідае, неўмяручага жыта зярняткі. Край, Катрынка, спявай без упынку. Лес прачнуўся, дзе зараз палі, гонкіх дрэў загулі вершаліны, пераспелі на сонцы маліны, а ў цямрэчы яшчэ не цвілі. Край, Катрынка, спявай без упынку. Гук мелодый, як позірк забыты, як вада з ледзяшамі ў палонцы. Люд кідае апошняе жыта, а ў скрыні все ровно на донце. Грай, Катрынка. Пачаў пісаць на расійскай мове і нават меў шэраг публікацый такіх у маскоўскіх часопісах. Але пасля, калі я паступіў у Наргас і пазнаёміўся з хлопцамі, якія займаліся літаратурой, пісалі па-беларуску, урэшце я зразумеў. Да таго часу мне здавалася, што беларуская мова яна некая фальклорная, яна такая архаічная, яна непрыдатная для некай мадэрнай паэзіі, для некай сучаснай паэзіі. Але апошнім часам ясна, што беларуская мова выйшла как бы прасцей у людзі. Некі час, калі я ўдзельнічаў у маладзёвых гэтых розных суполках, якія паўсталі напрыканцы 80-х гадоў, мы практычна ведалі ўсіх у Беларусі, ну, большасць, хто карыстаецца беларускай мовою. То сёння я магу ехаць па горадзе, весь час чуць, і ў транспарці, і ў метро людзі гаворыць, і моладзь, пераважна, што моладзь гаворыць беларускай мовою. Калі памруць мае дзяды, зямлі адыдзе пакаленне, у якога вырас на каленях, пакіне на крыжах каменных свае імёны і гады. Калі памруць мае дзяды ў тое ж самае імгненне, уключыцца адлік забвення, ці будзе мне ставаць цярпенне, у адведкі ездзіць на клады. Калі памруць мае дзяды, ачуўшы сэнс у слове страта, заўважу, як старыя тата, якой пустой здаецца хата без гукаў іхнія хады. Калі памруць мае дзяды, мяне таксама стане меней, падоўжацца ад свечак цені, і падмацуецца сумненне, што і я ўжо не малады. Мне найперш цікавіць літаратура, якая несе такі глыбінныя сэнсы, сэнсы жыццёвыя, такія перажытыя, як вопыт перажыты. Вот Сцебурака якраз адзін з тых паэтаў, якія захоўваюць гэта класічныя такія каноны беларускай паэзіі. І ў гэтым вершы мне блізка вось гэтае разуменне гэтых зменных пакаленняў.
Владимир Некляев – это сегодня, бадай, один из самых славутых и самых талиновитых белорусских поэтов. Он зараз над ним где судилище просто. Просто никаких конкретных обвинувачений. Все было его обвинувачено, а его обвинувачивают только у тем, что он потребовал справедливых выборов, у которых он удельничал кандидатом у президенты. И весь этот суд – это просто абсурд. Чужий чужим, яны знайшли своего, не свой своим, яны пошли с чужими, не тузайся ни с тыми, ни с другими, як ты один, ты больше за одного. Увысь птушка, рыба у глубини, фандроуник на фантомном небокраи, як ты один, ты не змарнуешь дни на то, каб спознать законы зграи, як ты один, одной чувночи ты, угледзеўшы імгненны след каметы, уцяміш таямніцу пустаты, з якой Господь саткаў усе сусветы. Як ты адзін, ты боскай тканкі ніць, у вушка голкі зловіш, і, быць можа, пустое станеш ткаць, пустое шыць. Як ты адзін, як Бог у тым паможа. Как це лиши царю вершу, а царю гимны? Ну, я думаю, что написание вершу, написание гимну отрозниваются тем, что тут треба уличивать, что это будет песня, что эту песню будут спевать люди, и эта песня повинна быть, тексты повинны быть лаконичны, и он в нескольких литеральных родках повинна заключаться некая такая основная идея. Thank you.